гэтым матчы першы небяспечны момант у нашай сённяшняй гульні. Добрая падача. Не дацягнуўся да мяча Рудзінок, дацягнуўся Мель. Адным з адкрыццяў апошняга сезона, але пакуль што праходзіць працэс адаптацыі да Нёману. І вось які момант забівае гродзенская каманда. Алімардон Шукураў бяжыць атрымліваць віншаванні. І вось так вось сапраўды змагаецца за топ-5 нашага чэмпіяната. Так вось памыляцца. Невядома, што рабілі цэнтральныя абаронцы Слуцка. Такое пачуццё, што назіралі за гэтай перадачай Паўла Савіцкага.